Ёсць людзі, якія ствараюць слаўную гісторыю краіны сваім талентам, творчым прасвятленнем, нястомнай працай. Немагчыма ўявіць сабе беларускі і савецкі балет без імя Валянціна Елізар'ева. Свой 70-гадовы юбілей майстар адзначыў у сценах вялікага тэатра. Мора кветак і апладысменты, бясконцыя віншаванні і інтэрв'ю да адказу запоўненая зала. На ззяючым небасхіле айчыннага балета зорка Валянціна Елізар'ева, мабыць, адна з самых яскравых. Народны артыст СССР, прафесар, выдатны балетмайстар, патрабавальны і натхнённы, ён падняў беларускі балет на небывалую раней вышыню, заваяваў яму сусветнае прызнанне і вядомасць ад Германіі і Великабрытаніі да Егіпта, Індыі і Японіі. Яго пастаноўкі ўражваюць сваёй прыгажосцю і вытанчанасцю, глыбінёй думкі и пачуццяў. Мы сегодня таким большим десантом приехали сюда и поздравляли Валентина Николаевича. Я очень рад, что его так любят в Беларуси, где он столько сделал, где он провел основную часть своей жизни, что его так чествуют. Это очень-очень важно для творца. 2 вечары, узыходжанне адноўленага балета «Спартак» і гала-канцэрт з удзелам зорак сусветнага і беларускага балета сталі сапраўдным упрыгожаннем тэатральнай восені. Народныя артысты Расіі Мікалай Цыскарыдзе і Марыя Лявонова, віцэ-прэзідэнт Расійскай асацыяцыі дзеячаў харэаграфіі Валерыя Уральская, прафесар Пекінскай акадэміі танца Сяо Сухо, народны артыст Малдовы Раду Паклітару. Пералічыць усіх ганаровых гасцей, якія прыехалі павіншаваць Валянціна Мікалаевіча, не хопіць і некалькі сюжэтаў. У самім канцэрце прынялі ўдзел выбітныя артысты, якія з такой выдатнай нагоды прыехалі з Расіі, Чэхіі, Грузіі і Украіны. Народная артыстка Расіі Святлана Захарова, заслужаныя артысты Расіі Кацярына Борченка і Іван Васильеў, заслужаны артыст Расіі Олег Гарбышаў, Любоў Андрэева, лаўрэаты міжнародных конкурсаў Кацярына Сурмова і Давіда Нанелі, Лізавета Шыбаева, Владзімир Іваноў, і, вядома ж, артысты беларускага балета. І ўсіх аб'ядноўвала пачуццё глыбокай удзячнасці за талент Валянціна Мікалаевіча.